Няхай будзе крыху заўзята, абразы няхай не злічу. Жанчыне з фанернай лапатай я верш гэты свой прысвячу. Хто крыху старэйшы, той помніць жыццё, што калісьці было, і безліччу статую помнікі, дзе ў руках у жанчыны вясло. Былое згарнуўшы з каўнеру, нашчадкі далёка пайшлі, але за кавалак фанеры нічога найлепш не знайшлі. І сёння, у стагоддзе смартфонаў і з розумам штучных прылад, ізноў націраюць далоні жанчыны аб ручкі лапат. Чэсці бабулі, матулі, ім цяжкая праца не грэх, і часам сябе не шкадуюць, паўсюдна гартаючы снег. Каб мужныя дужыя хлопцы, унукі, сыны і дзяды хадзілі па роднай старонцы бяспечна, туды ці сюды. Нікога не хочу зняўважыць, тым больш не адпраўлю ў турму. Жанчыне з лапатаю цяжкай я толькі з павагай кіўну. І гледзячы, як майстравіта фанеру сціраю ўшчэнт, я толькі магу памаліцца, каб Бог ёй збярог інструмент, каб меншыя гурбы намётваў, каб больш снег кідаў на палі, каб снегаўбіральныя цёткі жанчынамі найперш былі. Пустым абяцанкам не веру, на словы слабы чалавек. Спадзяюся, што хопіць фанеры і на гэты камп'ютарны век.